хлеба бронят, а поведал час и девоз. Мы бежим бегом до таты у дом, расскажи нам знову что. Одно мое истории увачу за зялездил. Для малых бобров и для всех сябров будь бобер, а победи. Тата бобер, наш оркестр з радостью запрошає тебе на виключний концерт трьох виключних музиків, які пройдуть виключно на нашій виключній і вельми приємній вишпі. Концерт починається тепер. Виключний великий концерт дають три славуті музики. Біці Бенджі Бастер грають оригінальний твор. Браво! А на чим ви граєте? На губному гармоніку. Бастер! На концертіні Біці! Оркестровий бубен – це Бенджі! Як бременські музики. Я ніколи не чув про їх. А що в їх виключного? Я розповіду вам їх історію, а ви самі зробите виснови. Гэтая казка називається «Бременські музики». У одного фермера був осел, який верно служив йому шмат годов, але состарев і знясилився. Продам тебе на м'ясо. Спочатку залови мене, я пойду в город і стану музиком. Чого ти скавичиш, браті? Господар хоче позбавитися від мене, бо я старий немоглий, більш не ходжу на полювання, тому я утік. Слухай, я йду у Бремен, каб стати городським музиком. Ходімо разом. А як я зароблю на життя у городі? Так само будеш музиком. Я буду бринкати на лютні, а ти будеш грати на барабані. Скажіть, а чому ви така панурая? Ці ж можна бути щасливим, живучи у страху. Я вже в годах, зуби стопилися, і я хоче спалаплять теплої печки, чим ловить мишей. Тому господар хотів позбавитися від мене. Ходім з нами у Бремен, ми ведаємо, як ти добре співаєш по ночах. Будем бременськими музиками. Такого сумного пеяння пеуня я не чув давно. Ти так само б зажурився, коли б твоя господиня вирішила продати тобі на обід. Ой, недовго мені кукарекать. Заховай свій пригожий червоний гребень і ходи з нами у Бремен. У тебе чудовний голос, ти будеш музиком, як і ми. Як тільки увайшли яни у лес, почало змяркацца, і яны вырашылі пераначаваць. Сабака і асёл леглі пад дрэвам, кот залез на галінку, а певень ускочыў на верхавіну дрэва. Я бачу святло ў далечыні. Гэта дом. Глянь, ма, я ўпэўнены, што там нам будзе больш камфортна. Парачка костак з калюцам мяса не перашкодзяць. Яны пайшлі да святла, якое здавалася свяціла мацней і ярчэй. Що ти бачиш, сівий волос? Велізний стол, повний їжі і піва, але за їм банда головорезав. Гэта наша щаслівая ноч. І почали яны придумваць план. Вертаємся, у мене ідея. Тады осел став передніми копытами на подоконник, собака скочив йому на спину, кот забрався на собаку, а певень залетів і сів на кота. Перепалоханые бандиты утекли у лес, а чатром с подорожником достався увесь великий стол, полный присмаков. Туши светло, спать хочется. Я лягу на соломе. А я буду спать тут, побач з дзвярыма. Я буду спать ля жароўніцы паўнапрыску, гэта так прыемна. А я дык на даху буду адпачываць. Усё ціха, мы дарма панікавалі. Хай ты ідзі зацерні ў дом. Я мушу неяк запаліць маю запалку. Ага, мне ў гэтым дапамогуць два бліскучыя вугольчыкі ў каміне. Добрая, брат, навошта табе дапаможа? Як наконт некалькіх укусаў за нагу.
У доме поселилася ведьма, якая кіпчурамі порвала на шматки мой твар, а як яна вирашчала. Яшчэ там был чалавек, які схаваўся за дзвярыма і паласнул мяне вострым ножом. А на двары чорны монстр працяў мяне друком. Што? Гэта яшчэ не ўсё. На даху суддзя крыкнуў: «Хапайце гэтага бандыта!» Ну, вядома, я кінуўся на ўцёкі адтуль. С того часу аніводзін злодзей не наважыўся ўвайсці ў дом. Брэменскім музыкам было настолькі камфортна, што яны вырашылі яго не пакідаць. Недарэмна кажуць, што ў мастакоў небяспечнае жыццё. Ах, але цяпер гэтыя музыкі жывуць вельмі добра. І ўсё таму, што гэтай чацвёрцы давялося ўцякаць ад сваіх гаспадароў з-за старасці альбо з-за непрыдатнасці. Хоць яны і былі старыя, але яны не спалохаліся злодзеў. Калі сябры дапамагаюць адзін аднаму, яны могуць вырашыць любую справу. Малайчына, Бастер, ты добры слухач. Бастер становіцца як гэта бадюр. Дзякай. А цяпер я падрыхтую для вас паесці. Сёння чарга біцці рыхтаваць абед. А, сапраўды, я забыўся. Я хвотна замяніся з Бенджа, які апошнім разам усе сапсаваў. Так, дык чаму ты ела тое, што я зрабіў, калі не смачна было? Цішэй, няма чаго сварыцца з-за дробязі. Дробязі? Яна не можа так абражаць маю ежу і маю працу. Гэта праўда, твае бутерброды былі нядобрыя, але мы неяк выжылі. Зрэшты, адрэзаць кавалак нясвежага сыру, дастаць сочыва і перасмажыць грэнкі не вымагае шмат высілкаў. Вымагае. Хопіць сварыцца, бо зусім не будзе ежы. Ну? Памірыцеся ўсе. Добра, але я не буду рабіць бутэрбродаў. Шановная каралеўна, ці накорміш ты сваіх мужчын? Калі тут няма нікога здольнага пачаставаць мяне сакавітай садавіной або элегантным дэсертам, то я думаю, што мяне няма выбару. Добры уступ да гісторыі пра тое, што прагнасць да эгаізм заўжды абернуцца супраць вас, дзеці. Я назваў маю казку «Чортаў мост». Некалі жыў адзін жорсткі злы кароль, які кіраваў краінай стромных ды завірушных гораў. Ён любіў ездзіць па свайму каралеўству ды спыняцца дзе заўгодна. Там ён ладзіў свята, весяліўся ды тэрарызаваў усіх карчмароў. На старасць ён перастаў ездзіць па цвёрдых дарогах. Калі б я толькі мог з'ездзіць у апошні раз у карчму чатырох вятроў, ад адной думкі піць хочацца. Пане, давядзецца будаваць мост, каб адтуль вярнуцца. Вы не бачылі, якая там вузкая даліна, якія высокія скалы і глыбокая вада. Траіх маіх нязграбных служак забралі хвалі. Горш за тое у маіх дзяцей пагоршыўся настрой. Уладар, мост дазволіць ліквідаваць усе гэтыя недахопы і небяспекі. Калі мост з'яўляецца адказам на ўсе мае беды, хай будзе мост, паклічце архітэктара. Кароль нецярпліва чакаў, а дачка побач з ім. Неўзабаве ахоўнікі вярнуліся з дужым, але сціплым маладым чалавекам Оліварам. Скажы мне, дурань, якім будаўніцтвам ты заняты ў гэтыя дні? Ваша вялікасць, я намагаюся пабудаваць прытулак для беднякоў з вашага каралеўства. Ужо не, ты пабудуеш мне мост над таропкай горнай ракой, якая перашкаджае мне правесці каралеўскую інспекцыю маіх земляў. Мост? Але ваша вялікасць, там высокія скалы ды каменныя абвалы частыя. Выконвай. Дарэчы, ты жанаты? Не, ваша вялікасць, але я заручаны з пастушкай П'єра. Ну, хлопча, пабудуеш мне мост, а жэнішся з маёй дачкой. Яна значна лепшая партыя за нейкую пастушку, якая, пэўна, дурнейшая, чым авечкі. Тата, ты ж абяцаў выдаць мяне за прынца! Ты не будзеш будаваць гэты мост? На жаль, П'єра, ты ведаеш, што адбываецца з тым, хто асмеліцца не паслухаць караля. Я знайшоў месца, ваша вялікасць, але спярша трэба паставіць хаціны для рабочых. Смех ды годзе, не марнуй дарэмна часу. Яшчэ нам трэба зрубіць 100 соснаў і 2 дзясяткі дубоў на рыштаванне. Выдатна, але давай рухайся далей, я галодны. Неўзабаве ў вузкай даліне з'явілася надзвычай смелая структура, пабудаваная з дрэваў розных форм і памераў. Аднойчы ўначы на вузкай сцяжынцы з'явіўся чалавек. Ён быў высокі, адзеты ў чырвонае ды чорнае. Вочы ягоныя ззялі пякельным святлом. Добры вечар, я д'ябал, і мене зацікавіла ваша праца. Я ведаю, што вас чакаю ў выпадку паразы, але без маёй дапамогі параза наканаваная. А што вы хочаце ўзамен? Няшмат. Некалькі жыццяў тут і там. Будаваць мост — небяспечная справа, поўная непазбежных выпадкаў.
Мне потребны неподрихтованные души. Николи! Як хочеш, дурень. Я вернуся, архитектор. На наступный день великая лавина каменёв засыпала будаўнічую пляцоўку. Ты отстаешь от графика. Паскор працу няўклюда, бо моя терпливость кончается. Я астерагаў. Без мяне чакай паразы. Добра. Прыму твою дапамогу пры адной умове. Як толькі мост будзе пабудаваны, ты можаш забраць першага, хто па ім пройдзе. Толькі так. Ты такі малады і дурны, аднак ты не кепска таргуешся. Дамовіліся. З гэтага дня праца ішла без перашкод. Але Олівер хадзіў з цяжкім сэрцам, кожны дзень прыбліжаў страту П'ярэ. Нарэшце доўгачаканы дзень надышоў, мост быў скончаны за выключэннем аднаго каменя, які Олівер загадаў адкласці. Добрые новины, ваша великость. Мост готовы. Нарэшце, я спадзяюся, ён не зломны. Я ручаюся за гэта, пане. Забирай гэта золото и сыходь з вачэй моих. Моя дачка не хоча тебе. Мне ничего не трэба ад вас, ваша великость. Апроч аднае прыслухі, надзеньце ўсё найлепшае и прыйдзіце паназіраць за укладкай апошняга каменя. Добра, але завтра. На наступны дзень кароль прыйшоў у ва ўсім найпрыгажэйшым. Олівер уручыў яму апошні камень з маставой кладкі. Пузаты ды мардаты кароль увесь пачырванеў, цягнучы цяжкі камень на сваё месца. Але ў апошні момант карона саслізнула з яго потнага ілба і пакацілася праз мост. Да самага вечара людзі паўсюль шукалі караля, але безвынікова. Радасная вестка разышлася, нібы лясны пажар. Кароль знік. Паўсюль пачалося святкаванне. Прынцэса збегла. Олівера абвясцілі героем, але яго найвялікшай радасцю было вяртанне да П'ярэ. З тых часоў урадоўцы традыцыйна закладаюць першы, а не апошні камень. Часам яны толькі пераразаюць стошкі. Д'ёбал праўду забраў караля? Гэта жах, нават калі ён быў злым каралём. Так, гэта суровае пакаранне, але таму, што ён быў надзвычай жорсткім. Ніхто яго не шкадаваў. Калі мае вернападданыя згодзіцца ісці са мной на кухню, я зраблю ім бутарброды. Так. Тата наш носіць шмат таких історіяў про запас. Под своим вялізным парасонам знов збярэ ён нас. Ці на гары, ці пад гарой, мы навкол яго сядзім. Для малых бабров і для ўсіх сяброў будь бабёр, а павядзім.